Біблія для маленькіх. Стары запавет. Ёна і вялікая рыба. Ёна быў прарокам. Аднойчы Господ сказаў яму: «Ідзі ў вялікі горад Нініву, скажы жыхарам гэтага гораду, каб яны перасталі грашыць». Але Ёна не хацеў ісці ў той горад. Замест гэтага ён сеў на карабель і паплыў у іншы бок. Господ паслаў на мора вялікую буру. Людзі, што плылі разам з Ёнам, перапалохаліся. Яны баяліся, што патонуць. Ёна прызнаўся: «Мой Бог зрабіў гэтую буру, каб спыніць мяне. Кіньце мяне ў мора, і бура сціхне». Людзі кінулі Ёну ў разбушаванае мора, і бура адразу сціхла. У гэты ж момант Ёна заўважыў вялізную рыбіну. Рыба праглынула Ёну. 3 дні і 3 ночы Ёна сядзеў у жываце рыбіны. Ён маліўся да Бога: «Прашу цябе, прабач мяне». Тады Господ загадаў рыбе выкінуць Ёну на бераг. Потым Господ зноў сказаў Ёне: «Ідзі і скажы жыхарам Нінівы, каб яны перасталі грашыць». На гэты раз Ёна паслухаўся Господа. Жыхары Нінівы пакаяліся за свае кепскія ўчынкі і вырашылі выправіцца. І Господ прабачыў ім.